Прадстаўнікам задыякальнага дома блізнятаў у чэрвені будзе няпроста. Асаблівыя цяжкасці пачнуцца ў першай дэкадзе і атрымаюць сваё развіццё ў другой і трэцяй. Блізнятам увогуле складана жыць, бо пастаянна трэба ўсё, што ёсць, бывае і адбываецца, то множыць на 2, а то дзяліць на тыя ж 2. Калі дзяліць, а калі множыць, становіцца ясна толькі пасля таго, як усё адбудзецца. Некаторыя прадстаўнікі знака сутыкнуцца з неабходнасцю тэрміновага вырашэння фінансавых праблем. І хутчэй за ўсё гэта будуць вельмі складаныя падлікі нечаканых даходаў. У астатніх намечаецца паступовы пераход да фінансавай стабільнасці, а гэта азначае, што пазыкі, якія меліся, так пазыкамі і застануцца. І ўвогуле, што тычыцца пазыкаў, то не варта праяўляць неабдуманай актыўнасці ў іх сплочванні, бо гэта можа адмоўна адбіцца на дабрабыце. Што да працы і кар'еры, то добрае планетарнае ўздзеянне дапаможа вашаму імкліваму руху наверх, але, на жаль, гэта будзе дзейнічаць пакуль што толькі ў ліфце. Дарэчы, пакіньце намаганне даехаць да 9-го паверха, калі будынак 5павярховы. Новыя прызначэнні чакаюць вас у гэтым месяцы. Хутчэй за ўсё, вам будуць прызначаны псіхатэрапеўтычныя працэдуры. Што ж тычыцца побыту, то і там не абыдзецца без праблемаў, кшталту адсутнасці гарачай вады. Пры паездцы на ровары самым галоўным будзе, каб яго не спёрлі каля крамы. Паступова адвыкайце баяцца суроку. Прачытайце кніжку. Калі маеце ўстаўныя зубы, то ў чэрвені найлепшы час занесці іх у рамонт. А ўвогуле беражыце сябе абодва свае бакі, і тады ніколі не будзе так, што з аднаго боку не надта, а з другога не зусім.